прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. 15-й дзень падрыхтоўкі да прысвячэння сябе Езусу Хрысту уцелаўлёнай мудрасці праз Марыю паводле святого Людвіка Марыі Грыньона де Монфора. Пазнаём самога сябе, а я з'яўляюся грэшнікам. Прыйдзі, Стварыцель Дух Святы, наведай вернікаў сваіх, напоўні ласкай з вышыні сэрцы, што створаны табой. Названы суцяшыцелем, ты найвышэйшы Бога дар, жыцця крыніца і любоў, і ўзмацненне нашых душ. Ты спасылаеш 7 дароў, бо маеш сілу ад Айца. Праз Сына, абяцаны нам, ты мноствам моваў прамаўляў. Сваёю ласкай асвяці сэрцы і розум нашыя, і целы нам аздараві, і нашы цноты ўзмацняй. Ты злога духа адгані, і супакоем адары, заўсёды за сабой вядзі і прабачэнне грэшным дай. Дай праз цябе Айца пазнаць, і шлях да Сына пакажы. Ты дух любові іх дваіх, верам табе ва ўсе часы. Богу Айцу хвала заўжды і Сыну уваскрэсламу, суцяшыцелю табе хвала на вечныя вякі. Амен. Чытанне з першага лісту святого апостола Яна, першы раздзел ад 8 па 10 вершы. Калі кажам, што не маем граху, ашукваем саміх сябе, і няма ў нас праўды. Калі ж вызнаём грахі нашыя, то Ён верны і справядлівы, адпусціць нам грахі і ачысціць нас ад усялякай несправядлівасці. Калі кажам, што мы не зграшылі, то робім яго ілгуном, і няма ў нас слова ягонага. З кнігі святого Людвіка де Монфора трактат аб сапраўдным ушанаванні Найсвяцейшай Панны Марыі. І я кажу, што так злоўжываць ушанаваннем Найсвяцейшай Дзевы, якое пасля ушанавання нашага Пана і Найсвяцейшага сакраменту самае святое і узвялічанае, азначае чыніць найбольшае блюзнерства, што пасля блюзнерства нягоднага прыняцця святой камуніі самае вялікае і невыбачальнае. Я прызнаю, што каб мець ласку сапраўднага ушанавання святой Панны, не абавязкова быць настолькі святым, каб паспягаць кожнага граху, хоць і трэба гэтага жадаць. Але трэба прынамсці, трэба добра занатаваць тое, што я зараз скажу. Па-першае, трэба мець шчырую пастанову пазбягаць хоць бы смяротнага граху, які зневажае як маці, так і сына. Па-другое, трэба прымушаць сябе пазбягаць граху. Па-трэцяе, уступіць у марыйнае брацтва, малітва на ружанцы ці чытаць іншыя малітвы, захоўваць пост у суботу і гэтак далей. Гэта вельмі неабходна дзеля навяртання грэшнікаў, нават самых закамянелых. І калі ты, мой чытач, у гэтым стане і нават ужо адной нагой у вечным асуджэнні, я раю табе выконваць тое, што я сказаў вышэй, з умовай, аднак, што ты будзеш гэта рабіць дзеля таго, каб атрымаць ад Бога праз міласэрнасць святой Дзевы ласку навяртання і прабачэння грахоў. Каб перамагчы свае злыя схільнасці, а не спакойна заставацца ў граху, нягледзячы на дакоры сумлення, насуперак прыкладу Езуса Хрыста і святых і словам святого Євангелля. Велічае душа моя Пана, і ўзрадаваўся дух мой Богу маім збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутны, а імя яго святое. І міласэрнасць яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто яго баіцца.
паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных. Дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. Захвочваю цяпер пасля гэтага разважання памаліцца святы ружанец давольную частку. Можна гэта ўчыніць адразу пасля заканчэння гэтага разважання альбо на працягу дня у найбольш выгадным для мяне часе. Прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі.